Барбара Радзівіл, прыгажуня, якая стала каралевай. Прыгажуня, якая загінула ў росквіце сваёй прыгажосці. Ужо не адно стагоддзе яе лёс прыкоўвае да сабе ўвагу. Паводле легенд, прывід Барбары, апрануты ў чорнае, начамі блукае па анфіладах Нясвіжскага замка. Старажылы сцвярджаюць, што здань можа палохаць людзей альбо папярэджваць аб блізкай небяспецы. Але, калі ўзірацца ў спакойную роўняць каналаў, можна разгледзець іншы прывід. Скрозь тоўшчу стагоддзяў пачне прыступаць бесцялёсы сілуэт некаранаванай сталіцы вялікай дзяржавы. У тыя часы, калі Санкт-Петербург мог толькі прымроіцца на беразе паўночнага заліва, тут, у Нясвіжа, друкавалі кнігі, пісалі вершы, складалі музыку і ставілі спектаклі. Тут стваралася беларуская культура. У пачатку 16 стагоддзя Нясвіж быў мястэчкам настолькі маленькім, што не меў нават уласных умацаванняў. І ніхто не мог падазраваць, што хутка у тутэйшых месцах народзіцца прыказка «У Нясвіжы, як у Парыжы». Лёс горада вызначыла вяселле. У 1513 годзе Ян Радзівіл Барадаты ажаніўся на Ганне з роду кішак. Невялікі гарадок стаў, па сутнасці, пасагам нявесты. Невядома, чым гэта месца так спадабалася яе сыну, Мікалаю, за смуглую скуру, празванаму чорным. Аднак амбіцыйны юнак менавіта ў Нясвіжы разгарнуў бурную дзейнасць і шырокае будаўніцтва. Гэта быў надзвычай адораны і амбіцыйны чалавек. Адзін з самых яркіх палітыкаў свайго часу. Ён заклаў першую друкарню на тэрыторыі Беларусі. Ён угаварыў караля ажаніцца на сваёй стрыечнай сястры, Барбары. Ён спрабаваў звярнуць у кальвінізм палову краіны. Мікалай Радзівіл Чорны быў тытулаваным князем свяшчэннай Рымскай імперыі, але, пэўна, лічыў сябе годным іншага тытула, якім яго ўсё часцей і называлі за спіной – некаранаваны кароль. У Нясвіжы не раней за 1551 год ён пачаў будаўніцтва драўлянага замка. Але варта адзначыць, Мікалай Радзівіл імкнуўся не да знешняга ўраджання, а да змястоўнасці. Ён адкрыў у Нясвіжы другую друкарню. Першая ўжо некалькі гадоў выдавала кнігі ў Берасці. Такім чынам у Нясвіжы працавалі Самон Будны і Васіль Цяпінскі. Ужо тады, у першыя дзесяцігоддзі радзівілаўскай эпохі, гэты горад пачаў прэтэндаваць на ролю, калі не культурнай сталіцы, то ідэалагічнай агнявой кропкі. Радзівіл Чорны быў зацятым адэптам рэфармацыі. За час яго ценявога праўлення ў кальвінізм перайшла ледзь не палова беларускай шляхты. Аднак чалавек, як вядома, не проста смяротны, але і раптам смяротны. Вялікі рэфарматар памёр ва ўзросце 50 гадоў. Яго старэйшы сын, абсалютна цёзка бацькі Мікалай Хрыстафор Радзівіл па мянушцы сіротка, пад уплывам езуітаў досыць хутка адышоў ад кальвінізму і ўсё жыццё прысвяціў сцвярджэнню каталіцтва, іншымі словамі, барацьбе супраць ідэй бацькі. Першую чаргу ён, канешне, скажем так, пазачыняў кальвінісцкія і ўвогуле рэфарматарскія цэрквы, якія былі пабудаваны пры ягоным бацьку, і уфундаваў некалькі манастыроў менавіта каталіцкіх ардыноў. Ну і галоўным, канешне, што трэба сказаць, ён уфундаваў менавіта касцёл Божага цела, які зараз можна ўбачыць у нас у Нясвіжы. Больш за тое, ён закрыў тыпаграфію, якую заснаваў Мікалай Радзівіл Чорны, і перадаў яе распараджэнне ордэна езуітаў. Мікалай Радзівіл Сіротка быў вельмі дзейным чалавекам. Магчыма, ён спяшаўся жыць, таму што разумеў, гэтае жыццё будзе нядоўгім.
Цяжкая хвароба, хутчэй за ўсё венерычная, мучыла маладога князя. Да таго ж, у 1579 годзе ён быў цяжка паранены пры аблозе Полацка. Такім чынам, ужо ў 30гадовым узросце Мікалай Радзівіл-сіротка балансаваў на мяжы жыцця і смерці і аднойчы даў зарок, што калі ўстане на ногі, то выправіцца ў паломніцтва да труны Гасподняй. З дзённіка Мікалая Радзівіла па мянушцы сіротка. Якая віна ў Палестыну майго падарожжа? У маладосці гадоў маіх міласці ягонай Господа не ўжыў, грахі да грахоў прыкладаў і што з іншымі здаралася грэшнікамі, якія здароўе ад прыроды цэлае і добра ўзялі, залішне яго пашкоджвалі і набліжалі канец жыцця свайго. Таксама і са мной было. Калі Радзівілу-сіротку стала крыху лягчэй, ён пачаў збірацца ў дарогу. Усе родныя і блізкія адгаворвалі маладога і бяздзетнага князя ад гэтай вандроўкі, бо разумелі, ён занадта слабы, каб перажыць дарогу. Нават кароль Стэфан Баторый асабіста угаворваў сіротку адмовіцца ад гэтага самагубнага падарожжа. Аднак малады чалавек быў непахісны. Ён напісаў завяшчанне, як тады казалі, тэстамент, развітаўся з блізкімі і 16 верасня 1582 года пакінуў замак. Здавалася, назаўжды. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? Всего 3 месяца понадобилось, чтобы добраться из Несвежа до Венеции. Для безопасности путешествия князь заручился письменным благословением римского папы, в котором всем вообще и каждому особо христианам приказывалось оказывать сиротке всяческое содействие и помощь. Эта предосторожность была не лишней, ведь в то время паломничество являлось не столько дорогостоящим, сколько опасным предприятием. Кроме несовершенного флота и бурных морей были еще разбойники, грабители и религиозные мусульмане. Путешествие в Святую Землю было сопряжено с огромным количеством сложностей. Особенно, если это касалось регионов Восточной Европы. Почему? Потому что здесь постоянное непрерывное состояние войны с Турцией, с Турецкой империей. Не всегда паломник мог бы грамотно доказать, что он паломник, а не шпион. И плюс ко всему, конечно, когда уже человек попадал в Палестину, то вот Палестина до начала 20 века это был Марс, марсианский пейзаж. То есть выжженная, абсолютно, значит, вымороченная пустыня или полупустыня. Вот, камни, ноль воды, практически ее полное отсутствие, вот, какие-то кишечные болезни и прочее. Вот почему ведь большая часть паломников, даже если она и добиралась до Иерусалима или Вифлеема и так далее, вот, то она очень часто на обратной дороге умирала, именно не выехав за пределы Ближнего Востока. Человек, попадавший туда и вернувшийся, обладал известной долей либо здоровья, либо упрямства. Через Зару, Закрив, Крит, Кипр, Триполи, Баальбек и Дамаск белорусский князь плыл к гробу Господню. Удивительно, но уже с первых дней он почувствовал себя гораздо лучше. Только за время путешествия сиротка успел повидать лабиринт Тесея и развалины дворца Соломона, гору, на которой по преданию Каин убил Авеля, и камень, с которого святой Георгий садился на коня, когда отправлялся сражаться со змеем. Наконец белорус добрался до древнего города. Иерусалим в то время находился под властью Отоманской империи. Мусульмане взимали с паломников деньги за вход в город и выдавали специальный пропуск на посещение гроба Господня, которым сиротка воспользовался в тот же день. Из дневника Николая Радзивилла по прозвищу «Сиротка». Паломники также по одному через очень низкие дверцы по очереди заходят. Там внутри с правой стороны есть место высотой на 1,5 локтя, плоское как лава, где наисвятейшее тело Господня положено было.
Николай Христофор посетил гору Сион, могилу Девы Марии, долго искал соляную статую жены Лота и очень сокрушался, что не мог найти ее. На обратном пути из Иерусалима он заехал в столицу Египта, Каир. В своих путевых записках Николай Христофор подробно описал мечети и дворцы этого города, организация охраны и общественные харчевни, поливное земледелие и даже инкубационное выведение цыплят. Любознательного князя интересовало буквально все. В своем дневнике он скрупулезно описывал природу Средиземноморья и Африки, обезьян, хамелеонов, крокодилов и прочую живность. Гиппопотам, например, показался ему животным, очень похожим на зубра и фигурой, и шерстью, и видом, только что без рогов. Родина мерещилась сиротке даже там, где ее не было, поэтому можно представить его восторг, когда ему встретился настоящий белорусский аист, прилетевший зимовать в дельту Нила. Для Несвежского зоопарка Радзивилл купил павианов, 2 леопардов, виверу, попугаев и пару сусликов, которых он называл фараоновыми крысами. После эти грузины сбегут из Несвежского зоопарка, и даже 200 лет спустя Владимир Сорокомля будет описывать сусликов из Египта, которые уничтожают рожь в окрестностях Несвежа. Среди диковин, которые привез из путешествия Радзивилл Сиротка, по возвращении не хватало одной, самой главной. В паломничество князь обратился из благочестивых соображений, но часто их заслоняла врожденная любознательность. Так Радзивилла Сиротку очень впечатлили захоронения египетских фараонов. Он посетил пирамиды, где подробно расспрашивал об их истории и, естественно, о способе мумификации. Тогда вывоз мумий из Египта был запрещен, однако рисковый белорус ради обладания этим артефактом вступил на скользкий путь контрабанды. Втайне от властей и даже от собственных спутников он приобрел 2 мумии и погрузил их на корабль. Когда 9 октября 1583 года Сиротка отплыл из Александрии, он один знал, что на борту находятся еще 2 пассажира, которым более 3000 лет. Сагития, так назывался корабль, на котором плыли белорусы, раз за разом попадал в шторм. 17 числа разразилась такая буря, что мачты касались воды, и даже капитан уже не верил в спасение. Масло в огонь подливал поляк, ксенз Симон, который также возвращался из Иерусалима. Он утверждал, что видит 2 призраков – мужчину и женщину, черных и необычно одетых. Причем мерещились они ему столь явно, что он даже не мог молиться. После того, как ящики с мумиями полетели за борт, шторм начал утихать, и скоро корабль причалил к острову Крит. Когда судно пристало к берегу в следующий раз, группа разделилась. Груз в Венецию поплыл по морю, а Николай Христофор, опасаясь новых штормов, отправился по суше пешком. Путешествие заняло 2 года. Живой и невредимый Николай Христофор Радзивилл по прозвищу Сиротка вернулся в родовое гнездо, привезя с собой множество диковин и еще больше дивных рассказов. Прекрасно образованный князь обладал цепким умом и хорошим слогом. Идея записать свои воспоминания о путешествии пришла во время переписки с друзьями. Примерно через 10 лет после возвращения Радзивилл Сиротка издал свои путевые заметки под пышным, характерным для того времени названием «Перегринация или паломничество ясно освященного князя его милости Николая Христофора Радзивилла в Святую Землю». Нельзя не отметить, что современники были абсолютно очарованы этой книгой, ведь здесь было наиболее полное и достоверное описание Ближнего Востока. В целом, за 4 столетия книга будет издана на латинском, польском, немецком, русском и белорусском языках не менее 20 раз. Произведения, сравнимые по своей полноте с путевыми записками Радзивилла, появятся лишь спустя 2 века. Таким образом, более 200 лет просвещенные европейцы будут представлять себе Восток так, как он был увиден глазами белоруса, человека, который был богаче многих королей, человека, который считал себя обреченным, человека, который ехал навстречу смерти, а обрел славу. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств?
Вярнуўшыся з падарожжа, сіротка прасякнуўся духам пераменаў. Ён вызваліў мяшчан ад шматлікіх феадальных павіннасцяў, прыслабіў падаткавы цяжар і прыцягнуў у Нясвіж шмат гандляроў і рамеснікаў. Горад пачаў набываць тыпова еўрапейскія рысы. Ужо ў першыя гады пасля вяртання князя у Нясвіжы адкрыліся школа, лазня, цырульня і шпіталь. Ледзь пазней з'яўляецца і ледвісарня, гэта значыць ліцейская майстэрня. З яе выходзілі гарматы, кожная з якіх была не толькі зброяй, але і здабыткам мастацтва. Акрамя таго, сіротка вырашыў перабудаваць драўляны замак у каменны. У 1583 годзе пачалі ўзводзіць той Нясвіж, які мы ведаем сёння. Над моцнымі бастыёнамі, сценамі і рвом узвысілася велізарная вежа. Унутры былі размешчаны 4 будынкі: палац, камяніца, арсенал і брама. Усё гэта нагадвала змешаную версію розных італьянскіх абарончых рэзідэнцый. Кіраваў пабудовай Нясвіжскага замка італьянскі архітэктар Джавані Бернардоні. Акрамя сваёй галоўнай працы, ён таксама ўзвёў кляштар бенедыкцінак і касцёлы ў Нясвіжы, Міры, Новым Свержані і Чарнаўчысах. На задуму Мікалая Хрыстафора Радзівіла сіроткі, па сутнасці быў перабудаваны ўвесь Нясвіж, а не толькі збудаваны некалькі новых будынкаў. Па сутнасці, калі дагэтуль драўляныя дамы на ўсім горадзе не малі ніякай сістэмы, то пасля перабудовы горад атрымаў досыць такую сістэмную структуру. Увесь горад быў разбіты на роўныя вуліцы. Канешне, гэта таксама было і до сіроткі практыкавалася, але менавіта ў сукупнасці з тымі праектамі, грандыёзнымі архітэктурнымі праектамі, якія распачаў сіротка, гэта ўтварае сабой вельмі буйны і досыць унікальны комплекс на тэрыторыі Беларусі. Нягледзячы на тое, што муміі патанулі ў хвалях міжземнага мора, сама ідэя захавання цел нятленнымі моцна засела ў галаве Радзівіла сіроткі, і ён вырашыў стварыць філіял Егіпта ў родным Нясвіжы. Так з'явілася знакамітая Радзівілаўская пахавальня. Яна была размешчана ў крыпце касцёла Божага цела. З цягам часу у цэнтральнай галерэі і 5 склепах сабралася 70 саркафагаў, і гэтае месца ператварылася ў 3-е па колькасці дынастычнае пахаванне ў Еўропе. Бурбона ў Сен-Дэні, Габсбургі ў Вене, Радзівіла ў Нясвіжа. Па вяртанні з паломніцтва Мікалай Хрыстафор пражыў яшчэ доўгіх 30 гадоў. За гэты час у яго нарадзіліся 9 дзяцей, а Нясвіж ператварыўся ў некаранаваную сталіцу Вялікага княства Літоўскага. Дынастыя Ягелонаў перапынілася якраз у часы Радзівіла сіроткі, і ў Рэчы Паспалітай пачалася эпоха выбарных каралёў. Манархі прыходзілі, сыходзілі, а Радзівілы заставаліся. Яны аказвалі істотны ўплыў на выбары і з пакалення ў пакаленне праводзілі сваю уласную палітыку. Таму ніхто ўжо не здзіўляўся, калі хто-небудзь з магнатаў заяўляў: «Ты кароль у Кракаве вышэйшы, але я у Нясвіжы галоўны». У 18 стагоддзі Радзівілы дасягнулі небывалай моцы. Ва ўладанні роду знаходзіліся да 23 замкаў, 426 вялікіх і малых гарадоў, 2032 фальварка і больш за 10 тысяч вёсак. Гэта была сапраўдная краіна. У гаспадарчым ведамстве Радзівілаў асобнай графой праходзіў так званы мастацкі двор. Скульптары, акцёры, музыкі і іншыя атрымлівалі заробкі ад Радзівілаў. На той час Нясвіж называлі ўжо не маленькай Варшавай, а ўсё часцей маленькім Парыжам. Апошні раз Нясвіжскі палац быў перабудаваны пасля паўночнай вайны. Архітэктар Казімір Ждановіч дадаў у праект рысы барока, а ўнутранае ўбранне стала сапраўдным эталонам раскошы. Тут было 12 залаў, кожная з якіх насіла сваю назву і была вытрымана ў пэўным стылі: залатая, каралеўская, гетманская, мармуровая, зорная і іншая. Радзівілы мелі магчымасць кожны новы дзень года праводзіць у новым месцы, бо ў палацы было 365 пакояў. Яны таксама мелі свае назвы: срэбраны, брыльянтавы, кітайскі і іншыя. Зараз эксперты гавораць аб тым, што каштоўнасць гэтых пакояў большая, чым, напрыклад, у вядомага бурштынавага пакоя ў Пецярбургу. З успамінаў Адама Чартарыскага.
Багаты замак у Нясвіжа. У 18 залах адных толькі ўпрыгожванняў сабрана на 5-10 мільёнаў дукатаў. Каштоўныя калекцыі зброі, карцін, кніг, брыльянтаў. Але няма нічога даражэй калекцыі 12 апостолаў. 5 з іх з чыстага золата, абсыпаныя каштоўнымі камянямі. Кошт іх роўны кошту золата, выдаткаванага імператарам Напалеонам на яго егіпецкі паход. Багацце павінна было падкрэсліць статус роду. Часам у пагоні за прэстыжам Радзівілы дазвалялі сабе жэсты, якія нават для каралёў выглядалі празмерна раскошнымі. Самую скандальную славу прыдбаў сабе Карл Станіслаў Радзівіл, больш вядомы як пані каханку. Варта адзначыць, што традыцыя даваць Радзівілам мянушку цягнулася некалькі вякоў. Сваім нябёсным заступнікам гэты род лічыць Мікалая Цудатворца, таму ўсіх старэйшых сыноў называлі ў гонар гэтага святога. Каб хоць неяк адрозніваць бацьку ад сына, а унука ад прадзеда, ім пачалі даваць мянушкі Рыбанька і Гром, Геркулес і Амор Польшчы. Гэтыя прыстаўкі дазвалялі не заблытацца ў шматлікіх Мікалаях Радзівілах, якімі была наводненая беларуская гісторыя. Пані каханку. У перакладзе з польскай яго мянушка гучала б як «любіменькі паночак». Гэтае прозвішча Радзівіл атрымаў таму, што па старабеларускаму звычаю абыходзіўся з усімі за панібрата і казаў кожнаму, у тым ліку нават і самому каралю, пані каханку. Гэты жыццярадасны таўстун ладзіў раскошныя балі, запрагаў у сані мядзведзяў, а аднойчы ў гарачую летнюю ноч паабяцаў гасцям, што раніцай наступіць зіма. Якое ж было іх здзіўленне, калі яны зранку праснуліся і ўбачылі, што ўся тэрыторыя навокал замка і тэрыторыя вось гэтай дамбы, якая вядзе на замак ад галоўнай брамы уязной, была фактычна белай. На вуліцы нібыта ляжаў снег у сярэдзіне ліпеня. Калі госці выйшлі на ганак палаца, Карл Станіслаў Радзівіл усміхнуўся і сказаў: «Я абяцаў, што будзе зіма, давайце катацца на санках». Сэнс быў у тым, што ўсю ноч па загаду пані каханку, ягоныя падручныя, ягоныя слугі рассыпалі вакол замка соль. Соль у той час лічылася па сваёй каштоўнасці ледзьве не на вагу золата. То бок, можна нават сказаць, што пані каханку было прасцей выкласці гэты шлях для саней з залатых манет, а не з солі. Прасцей і танней. Вогненныя кветкі расцвіталі ў нясвіжскім небе, і дамы кружыліся ў мінуэце. Рыдалі скрыпкі радзівілаўскай капэлы, а на сцэне камедзі хаўза палка прамаўлялі словы дасціпнага кахання. Першай ва ўсходняй Еўропе п'еса, якую напісала жанчына Уршуля Радзівіл, адна з княгінь Нясвіжа. Слава некаранаванай сталіцы. Яна пачала цьмянець у сярэдзіне 18 стагоддзя. У тыя часы праходзіў першы падзел Рэчы Паспалітай. Пані каханку намагаўся ратаваць радзіму, і ў выніку яго маёмасць была канфіскаваная. Але варта адзначыць, што пасля канфіскацыі 1772 года Радзівілы даволі хутка прыйшлі ў сябе. Ужо праз некалькі гадоў залатыя зліткі ў падвалах былі выстаўлены ад падлогі да столя, а калекцыі зноў напоўніліся рарытэтнымі рэчамі. Сапраўды пераломным момантам у гісторыі Нясвіжа стаў 1812 год. На расійскую імперію рухалася вялікая армія, у якой размаўлялі на 12 мовах і якую ўзначальваў адзін з самых таленавітых палкаводцаў у гісторыі чалавецтва. Да Напалеона вырашыў далучыцца малады спадчыннік Нясвіжа Дамінік Радзівіл. За свой кошт малады чалавек падрыхтаваў цэлы полк уланаў. Ён стаў асабістым ад'ютантам Напалеона і атрымаў ордэн ганаровага легіёну. Аднак вайсковая слава каштавала яму ўсёй фамільнай маёмасці. Пасля таго, як стала зразумела, што Напалеон беспаваротна прайграў, расійскі імператар паабяцаў дараванне кожнаму, хто складзе зброю. Многія шляхціцы так і зрабілі, але Дамінік Радзівіл вырашыў застацца з Банапартам да канца. Ён прымаў удзел у бітвах пад Люцынам і Дрэздэнам, а ў бітве пад Ганау быў смяротна кантужаны і памёр ва ўзросце 27 гадоў. Скарбы Радзівілаў былі канфіскаваны ў расійскую казну. 40 вазоў спатрэбілася, каб вывезці толькі ювелірныя вырабы.
І гэта было толькі часткай, бо самая дарагая маёмасць была схавана недзе ў ваколіцах горада. Знакаміты радзівілаўскі клад. Ён і па сёння бударажыць розуму скарбашукальнікаў. Недзе тут, прысыпаныя нясвіжскай зямлёй, ляжаць незлічоныя багацці радзівілаў. Ужо 200 гадоў іх адшукваюць навуковыя групы, ваенныя падраздзяленні і скарбашукальнікі-адзіночкі. Падчас Другой сусветнай вайны немцы вылучылі цэлую сапёрную роту, спадзяючыся адкапаць нясвіжскія скарбы. За бляскам золата, за сукенкамі прывідных прыгажунь забылася галоўнае, чым быў багаты нясвіж. Кнігі, што былі надрукаваныя тут. Напісаная тут музыка, п'еса, дзяржаўны архіў, дзёрзкасць, веліч і натхненне нясвіжа. Іх яшчэ можна разгледзець, калі доўга ўзірацца ў спакойную роўнасць каналу.